У чым сэнс гэтага візіту? Пуцін прыехаў у Беларусь, каб памахаць захаду вось гэтай ядзернай дубінкай. Владимир Путин не так часто прыязджае ў Беларусь, і ніякай практычнай неабходнасці ў цяперашнім візіце ў Мінску яго не было. Бо кіраўнікі Беларусі і Расіі часта сустракаюцца. У сярэдзіне красавіка Лукашенко ездзіў на перамогу ў Маскву. Потым напярэдадні святкавання 9 траўня Путін і Лукашенко да 3 часоў ночы ў Маскве вялі перамовы. Таму нібыта ўсе пытанні павінны быць вырашанымі. Тым не менш, Путін прыехаў з даволі вялікай урадавай дэлегацыяй. У чым сэнс гэтага візіту? Я бачу два сэнсы, два месседжы. Першы сэнс палягае ў тым, што Путін толькі што быў перавыбраны на пасаду прэзідэнта Расіі. У міжнароднай практыцы існуе такая традыцыя, што першы візіт новавыбраны кіраўнік, прэзідэнт ладзіць у тую краіну, якая з'яўляецца найбольш блізкай гэтай дзяржаве, то бок гэта ёсць міжнародны прыярытэт. І першы візіт Путін зладзіў у Кітай. Гэтым ён якраз падкрэсліў ролю Кітая у той псіхалагічнай, маральнай падтрымцы, якую Пекін ладзіць на карысць Расіі. Ну, а другі візіт, тут ужо выбіраць-то і не даводзілася. Ніхто б не зразумеў, калі б другі візіт Путін не здзейсніў Беларусь. Таму візіт цяперашні азначае, што Путін прызнае Беларусь як свайго галоўнага саюзніка. Саюзнік падчас вайны каштуе дорага, і ў палітычным плане, і ў фінансавым плане. Таму гэты візіт, гэта дэманстрацыя такой добразычлівасці адносна афіцыйнага Менска, адносна палітычнага кіраўніцтва Беларусі. Тая вялікая дэлегацыя ўрадавая таксама павінна была пацвердзіць вось гэты сэнс, гэты месседж. Что касается истечения полномочий Владимира Александровича Зеленского, юридической чистоты здесь нет и быть не может, потому что там глубокая демократия, уж понимаете. Было пытанне пра тое, што паўнамоцтвы Владимира Зеленскага заканчваюцца, і таму, маўляў, з кім там весці перамовы. Путін адказаў на гэтае пытанне даволі ўхіліста. Ён не сказаў, што не будзе весці ўвогуле перамовы з Зеленскім, бо ён нелегітымны. Ён спасылаўся на тое, што трэба разабрацца, наколькі там гэтая легітымнасць, няхай украінскія палітычныя сістэмы, палітычныя эліты ў гэтым самі разбіраюцца. То бок вот такога катэгарычнага адмаўлення весці перамовы з Зеленскім Путін не прагаварыў. Другі момант. Сёння вайна Расіі супраць Украіны, канфлікт супраць Захада, можна лічыць, дасягнула сваёй кульмінацыі. Абодва бакі робяць крокі, якія павінны прадэманстраваць сваю сілу і рашучасць да перамогі. ЗША размарозіла вялікі пакет дапамогі ўкраіне. Захад і Украіна ладзяць цяпер вялікую канферэнцыю ў Швейцарыі, якая павінна, умоўна кажучы, стварыць такую праўкраінскую кааліцыю. Расія таксама робіць крокі ў адказ. Тут і візіт у Кітай Пуціна, тут і некія планы памяняць марскія межы ў Балтыйскім моры. І самае важнае можа быць тое, што ў пачатку траўня Масква абвясціла, што яна будзе ладзіць вучэнні па прымяненню тактычнай ядзернай зброі. Потым да гэтай кампаніі падключылася і Беларусь, таму што на тэрыторыі Беларусі таксама знаходзіцца расійская ядзерная зброя. І таму можна сказаць, што вось цяпер
Путін прыехаў у Беларусь, каб памахаць захаду вось гэтай ядзернай дубінкай. Маўляў, глядзіце, вось тут у Беларусі ёсць ядзерная зброя, а мы не толькі маральна і палітычна гатовыя яе прымяніць, але нават уже практычныя праводзім трэніроўкі, якія можна будзе выкарыстаць. І гэта такі механізм застрашэння, запужвання суседзяў Беларусі. Гэта курс на падвышэнне ставак, на эскалацыю канфлікту. І менавіта гэта павінна была прадэманстраваць гэты візіт. З самага пачатку, яшчэ калі Пуцін толькі прыехаў в аэрапорт Менскі і Лукашенка, і ён заявілі, што праблемы бяспекі галоўны прыярытэт, што будзем якраз абмяркоўваць пытанні трэніроўкі, пытанні вучэнняў па прымяненню ядзернай зброі. Потым падчас выніковай прэсавай канферэнцыі першае пытанне было абодвум кіраўнікам: як вы вырашылі вось гэтае пытанне па правядзенні вучэнняў. Відавочна, што пытанні былі загадзя падрыхтаваныя, і невыпадкова гэтае пытанне прагучала першым. Ну вось гэта быў вельмі важны сэнс гэтага візіту пуцінскага, і наколькі ён уразіў, наколькі заходнія кіраўнікі, заходнія палітыкі спужаліся гэтай дэманстрацыі ядзернай, это іншае пытанне, але ва ўсякім разе кожны бок гуляе тымі інструментамі, якія на дадзены момант у іх ёсць.